Факсімільнае выданне слуцкага Евангелия атрымаў Асіповецкі район. Каштоўны падарунак урочаны падчас адкрыцця рэспубліканскай духоўнай праграмы «Сям'я згуртаванасць айчына». На працягу некалькіх дзён літаральна ўсе сферы Асіповецкага района сумесна з праваслаўнай царквой будуць прадстаўляць нармальную, здаровую сям'ю. Дзе яшчэ такі малы можа стварыць сваю мелодыю на сапраўдных званах? Дазволілі ў Асіповічах на адкрыцці рэспубліканскай духоўна-асветніцкай праграмы «Сям'я згуртаванасць айчына». Яна папулярызуе поўныя сем'і, шматдзетныя. Надо поддерживать семьи, надо давать духовное какое-то у нас возрождение, у многих надо поднимать духовную культуру. Это у нас вот второй уже ребеночек. Вот, конечно, семья должна быть. И вот, не один ребенок, а вот хотя бы два. Вот. Конечно, тяжело. Вот, и третьего бы хотели. Сёння сям'я ў крызісе, кажуць арганізатары царкоўна-дзяржаўнага праекта. Яна становіцца маладзетнай. Неяк падлічылі, на 62 тысячы насельніцтва стала менш. Знік можна лічыць цэлы горад. Здаровай рэакцыяй на дэмаграфічны выклік стала гэтая праграма. Кніжная выстава «Кірмаш», канцэрты, гутаркі са святарамі, навукова-практычныя семінары з ідэолагамі і медыкамі, сустрэчы са школьнікамі па прафілактыцы шкодных звычак, непоўны пералік усіх мерапрыемстваў. Комплексное воздействие на регион, вот с хорошим, добрым психологическим настроем на основе нашей отечественной духовной христианской традиции. Вот это задача программы «Семья. Единение Отечества». Программа уходит, а те проблемы, те подходы к ним, решения остаются, и люди начинают работать самостоятельно. Царкоўна-дзяржаўны праект 6-й год крочыць па Беларусі, і ў 3-й раз ён на магілёўскай зямлі. Месяц таму гасцей прымаў Бабруйск, а 2 гадамі раней Магілёў, сёння Асіповічы. У час адкрыцця праграмы экспанавалася духоўная рэліквія Беларусі – галаграма крыжа Ефрасіні Полацкай. А яшчэ экзархат падарыў Асіповічам факсімільнае выданне слуцкага Евангелия. Тацяна Сергейчык, Александр Дзямешченко. Навіны Магілёў.